Вітаем вас, паважаныя тэлегледачы. Мы працягваем цыкл праграм, які знаёміць вас з вялікімі кінавідэафондамі Белтэлерадыёкампаніі. Разам з вами мы ўзгадваем майстроў і куміраў не аднаго пакалення тэлегледачоў. Мы знаёмім вас з нашымі фондамі. Шановныя калегі, каб нашае творчае жыццё было дастаткова бясконцым, каб нас ніколі не пакідала натхненне, каб мы кожны дзень адчувалі сябе творцамі, трэба смяяцца. Трэба заўсёды ўспамінаць і расказваць пра сябе ўсё самае смешнае і нечаканае. І не трэба крыўдзіцца. Трэба, як я ўжо сказаў, смяяцца. Я буду расказваць вясёлыя гісторыі пра вас, а вы ў наступны раз усё самае вясёлае і смешнае раскажаце пра мяне. Калі вам не будзе хапаць матэрыялу пра паэта Дранько Майсюка, то я вам усё раскажу пра сябе. І вы, карыстаючыся магчымасцямі нашага цудоўнага тэлебачання, усё гэтае неверагоднае раскажаце пра мяне. І я буду з задавальненнем вас слухаць і буду з задавальненнем смяяцца з самога сябе. Ён нарадзіўся ў кветкавым палескім мястэчку Давыд-гарадок і змалку назіраў за прыгожым. Дзяцінства так паўплывала на далейшае жыццё нашага героя, што менавіта прыгажосць і каханне сталі найвышэйшымі ідэаламі і асноўным лейтматывам яго творчасці. Ён пачаў пісаць у 20 стагоддзі, а стаў паэтам 21-га. Яго вершы уводзяць чытача ў свет прыгажосці і гармоніі. Яны прасякнуты вытанчанымі музычнымі інтанацыямі. Нездарма на яго словы напісана звыш 40 песень. Як толькі не называлі яго калегі і журналісты. Арфей распяты на струнах ліры, паэт, які кахае, галоўны Дон Жуан беларускай паэзіі. А ён усё жыццё кахае адну жанчыну і атрымлівае асалоду ад прыгажосці беларускай мовы, прыдумваючы новыя словы для новых пакаленняў. Сёння ў нашай глядзельнай зале вядомы беларускі паэт, аўтар шматлікіх кніг, член Саюзу пісьменнікаў СССР, лаўрэат прэміі «Залаты апостраф», народны паэт-песеннік Беларусі Леонид Дранько Майсюк. Добрый дзень, Леонид Васильевич. Добрый дзень, Марина. Мне вельмі прыемна сёння ад усёй нашай творчай групы уручыць кветкі мужчыне, які любіць, паважае кветкі, які разумее іх свет, і ўсё яго жыццё, уся творчасць знітавана з кветкамі. Калі ласка, прыміце ад усёй творчай групы. Мариночка, які цудоўны падарунак. Мае любімыя кветкі, мае любімыя белыя ружы і асабліва мае любімыя блакітныя ружы. Праўду сказалі вялікія паэты, што кветкі – гэта радасць прыроды, кветкі – гэта зоркі зямлі. Дзякуй вялікі. Леонид Васильевич, якраз ад паэзіі, ад кветнікаў давыдгарадоцкіх прыйшоў гэты лейтматыў у вашу творчасць. Чаму менавіта кветкі? Як яны знітаваны з паэзіі? З самага дзяцінства я рос сярод кветак. Моя мама кветніца, у нас быў вялікі агарод, і ў нашым агародзе расло 30, 40, магчыма, нават 50 гатункаў самых розных кветак. І менавіта кветкі мяне выхоўвалі змалку. У мяне не было цацак, у мяне былі кветкі. І калі я прасіў купіце мне цацкі, мяне казалі і бацька, і маці, табе цацкі не трэба, глядзі на кветкі. І пэўна таму маці жартавала, што знайшла свайго Лёню менавіта ў кветках. Так, гэта яе жарт не ў капусце, як знаходзяць іншыя жанчыны, а ў кветках. Так сталася, што ў маіх вершах кветкі жывуць, кветкі паэтычна існуюць. І мне хочацца прачытаць верш, якім адкрываецца цыкл «Вершы для А». У вашым голасе квітнеюць астры,
якіх не бачыў і раней. Мне зразумела ўсё і ўсё неясна. У вашым голасе квітнеюць астры, і кожнай кветцы Бог сказаў: квітней. Мне зразумела ўсё і ўсё неясна. Ці варты музыкі такой, ці вартыя хвіліны гэтай шчаснай, калі гучаць арфічна вашы астры панад пустой канцэртнай асакой. Ці вартыя хвіліны гэтай шчаснай, не ведаю і ведаць не хачу. Запамінаю голас ваш прыязны, нібыта верш, запамінаю астры, па-школьнаму на памяць іх вучу. Запамінаю голас ваш прыязны, пакінь, пакінь, глыбокая струна, шум глыбіні і неспакой рамансны, каб у крыві маёй квітнелі астры. Кроў – гэта ваза, што не мае дна. Гэта верш, я яго называю верш літаратурны, верш дастаткова музычны. А пра Давыд-гарадок ёсць у мяне вясёлы твор, у якім вельмі добра паказана, што такое Давыд-гарадок, што такое давыдгарадоцкія агароды, што такое давыдгарадоцкі характар. Атмасфера, так, Давыдгарадка. Атмасфера так. Давыдгарадка. І, магчыма, я там дакрануўся да тэмы, што людзі, якія жывуць у Давыдгарадку, гэта нейкі свой асаблівы нават народ. Свет шырокі і вялікі, не кароткі, доўгі шлях, шлі вандроўныя музыкі па гарынскіх берагах, і як толькі завіталі ў Давыдаў гарадок, заспявалі, зайгралі, хто на скрыпцы, хто ў ражок, слава князю і дружыне, слава месту, а яшчэ слава вечнай гарыні, што да Прыпяці цячэ, са сваёй і Божай ласкі будзем жыць, гарадчукі, кветкі тое, што і краскі, краскі тое, што і краскі. Струны звонам загучалі, бо музыкі, песняры заспявалі, зайгралі ля царкоўныя гары. Хто заможны, той не бедны, сумаваць няма калі. Дзеўкі з радзічаў прыбеглі, хлопцы з мэльнікаў прыйшлі. Не пакіне нас надзея, як і сонца на шчыце, наша цынія квітнее, наша сальвія ірдзее, наша кларкія віднее, ярка шольсія жаўцее, аквілегія сінее, хрызантэма залацее, хінацея чырванее, агератум лілавее і петунія цвіце. На гарынскім на палесі век свай сеем агарод, і на весну будзем ездзіць з году в год. Я нездарма ў самом пачатку праграмы сказала, што народны паэт-песеннік. Хочацца ўзгадаць песню «Аксаміткі». Гэта творчы дуэт з Леанідам Захлеўным. Так, музыку напісаў Леанід Захлеўны. Гэта нечаканая песня для мяне, нечаканая і радасная, таму што я выканаў заданне сваёй мамы. Аксаміткі – гэта любімыя яе кветкі. І вось так цудоўна супала. Леанід Захлеўны папрасіў паказаць яму той ці іншы песенны верш, а я якраз склаў верш Аксаміткі, прысвяціў яе сваёй маме Любові Алексеевне, і увогуле гэта любімая песня ў нашым Давыдгарадку. Залатыя далячыні, аксаміт які, толькі на маёй гарыні, краявід такі, і да веку не сатрэцца, на маіх губах застанецца аксамітны пах. Аксаміткі, аксаміткі, аксаміткі зноў цвітуць, аксаміткі, мне да ранку не заснуць. Я убачу, я пачую непражытыя гады, бо ў маёй душы начуюць кветкі і сады, бо ў маёй душы начуюць кветкі і сады. Дом, бацькоўскі кут, і зноў крыху узгадаем аксаміткі. Аксаміткі – тыя кветкі, якія нават калі ўжо першыя маразы, нават калі холодна, яны ўсё роўна стаяць, вось гэтыя маленькія, я параўнала, як сонейка маленькая стаіць і нічога не баіцца. У гэтых кветак народны характар. Вось таму маці іх так, матуля, любіла. Менавіта і за іх колер, і за тое, што яны такія устойлівыя. Што такое родны дом, што такое радзіма? Я вспоминаю, перш за ўсё, тое вялікае майстэрства, якім валодаў мой бацька. Ён быў
цесляром, ён умеў зрабіць усё, ён умеў навесіць дзверы, зрабіць столю, пакласці падлогу, уставіць акно, майстар на ўсе рукі, і змалку я назіраў, як ён працуе. Ён працаваў, ён не стамляўся, і от у гэтым майстэрстве, в этой штодзённай рабоце была ягоная жыццёвая філасофія. Ён казаў: «Таўкач муку пакажа». Это значыла, каб ты што-небудзь меў у жыцці, значит, трэба браць сваю ступу, сваё жыта, свой таўкач, і тады ты здабудзеш сваю муку. Такая простая народная філасофія. Паводле этой філасофіі жыла і мама. Якраз любоў да паэзіі, да народных прымавак, казак якраз прывяла матуля. Яна была вельмі артыстычная. У яе была добрая памяць, яна са школы памятала вершы Янкі Купала, Якуба Коласа, Максіма Богдановича. Упершыню я пачуў з яе вуснаў. І я ўжо не кажу пра прыказкі, казкі, прымаўкі. Настаўнікі школьныя, што яны зрабілі для вашага станаўлення, для вашага росту як майстра слова? Я вучыўся ў Давыдгарадоцкай школе нумар 2. Мяне вучыў дырэктар школы, ён выкладаў гісторыю, Михаил Владимирович Шелехаў, выкладала рускую мову Вера Петровна Кузьміч, беларускую мову выкладала Надзея Дмитровна Васильева, Василь Александрович Харашун выкладаў англійскую мову. Это былі выдатныя людзі, людзі, якія ад Бога з'яўляліся педагогамі. Яны мне вельмі і вельмі дапамаглі. І вось там жа ў Давыдгарадку Михаил Владимирович Шелехаў пазнаёміў мяне з Лідзіяй Алексеевнай Абухавай. Это маскоўская пісьменніца, якая ўпершыню ў Давыдгарадок прыехала ў 53-м годзе, пасля напісала пра наш горад раман «Глыбінь гарадок», а пасля праз 20 гадоў у 1974 годзе, калі вучыўся ў 10 класе, яна прыехала зноў паглядзець, які ён Давыдгарадок, хто нарадзіўся. А нарадзіўся я. І вось мяне пазнаёмілі з маскоўскай пісьменніцай, у мяне ўжо было некалькі вершаў. Яна паглядзела мае вершы на рускай мове, прачытала беларускія творы і сказала: «Лёнечка, пішы толькі па-беларуску». І у маскоўскім часопісе «Москва» па выніках сваёй паездкі яна надрукавала нарыс, і ў гэтым нарысе у якасці цытаты яна прывяла мой верш. Гэтыя радкі я памятаю па сённяшні дзень. Якія, калі ласка? Тады мне было 17, і нейкі неверагодны сум, нейкая неверагодная касмічная маркота апанавала мяне. Я выходзіў на бераг гарыні, садзіўся ў лодку і складаў такія вершы. І на рацэ маёй гарыні адзін у лодцы сумаваў, і гойдаўся на хуткай плыні, знаёмы бераг аглядаў. Мы працягваем перагортваць старонкі вашага жыцця і набліжаемся якраз да таго, што вы вырашаеце атрымаць усё ж такі прафесійную адукацыю. Спрабавалі, паступалі, не атрымалася. Лідзія Алексеевна Абухава показала мне дарогу в літаратурны інстытут, але з першага разу я не паступіў, і яна параіла, яна сказала: трэба працаваць на заводзе. Кожны пісьменнік павінен мець фабрычную завадскую практыку. І я пайшоў на мясцовы завод слесарна-монтажнага інструмента. Гэта быў Давыдгарадоцкі філіал Кобрынскага завода. Вось я там працаваў. Працаваў на заводзе, пасля працаваў дома, я капаў агарод, я сеяў, я садзіў. Было цікавых момантаў, асабліва вясною, калі аднойчы я пасадзіў буракі і трошкі не ў пару пасадзіў буракі, і сусед Васіль, дзядзька Васіль казаў: «Лёня, заўтра гарынь выйдзе з берагоў і залье твае буракі», а я яго не паслухаў. І вось я сёння іх пасадзіў, ноччу разлілася гарынь, і я ўбачыў, што ўсё, няма маіх буракоў. Патанулі ці плаваюць? Не, яны просто засталіся пад вадой. І я баяўся, што яны загінуць, і я палез у гэтую ваду, я дастаў іх усе да аднаго, у кош занёс у адрыну. Праходзіць яшчэ дзень, і вада прыходзіць у адрыну, і ўжо мои буракі плаваюць у адрыне. Адным словам, калі скончылася паводка, тыя ж самыя буракі я пасадзіў у тыя ж самыя грады. Але ж вы упарты, Я упарты, і яны не загінулі, яны выраслі. І пасля гэта я зрабіў такое адкрыццё: буракі не бульба. Бульба ў вадзе гіне, буракі ў вадзе не гінуць.
А я хочу працяг тэмы тады пра бульбу. А вы гатуеце? А вы любіце Я бульбу? готую, я люблю бульбу, я готую и умею готовать, и моя жонка умеет готовать, и сын умеет готовать. И ввогуле бульба – это один з наших национальных символов. И треба радоваться, что у нас, акрамя іншых символов, есть и свой кулинарный символ, свой кухонный символ, и это бульба. Я с радостью в свой час у 1996 году склаў верш «Бульба», и гэты верш стаў песняй, дзякуючы Леониду Захлеўнаму. И мне вельмі прыемна, што гэты верш, гэтую песню выканаў Анатоль Иванович Ярмоленко, ее славные сябры. Дорогие гости, каб нам жить удало, треба бульбу есці з салом і без сала, з редькой і цибулей, і з алеем треба бульбу есці з хлебом і без хлеба. Бульба, бульба, осень и весна, бульба, бульба, лето и зима. Бульба, бульба, треба нам яна, бо яды за бульбу лепшае няма, бо яды за бульбу лепшае няма. Я ведаю, што сябры выконвалі гэтую песню падчас усіх сваіх гастрольных паездак, скажем так, павандравалі па свеце яны вельмі шмат. І бульба гучала не толькі тут, у Беларусі, а і ў далёкім замежжы. І заўсёды, нават не разумеючы словаў, тэксту, публіка, Анатолий Иванович калісьці расказваў, што усе, там, хто мог, яны саскоквалі са сваіх месцаў і пачыналі танцаваць. Бульба, бульба, осень и весна, бульба, бульба, лето и зима. Бульба, бульба, треба нам яна, бо яды за бульбу лепшае няма. Бульба, бульба, осень и весна, бульба, бульба, лето и зима. Бульба, бульба, треба нам яна, бо яды за бульбу лепшае няма, бо яды за бульбу лепшае няма. А зараз, Леонид Васильевич, пра тое, што не ўсё можна і трэба расказваць. Хачу паспытацца вас пра тое, як нарадзілася ваша сям'я, як вы сустрэліся з вашай жонкай. 37 гадоў мы разам, а все адбылося там, у Москве, калі быў студэнтам літаратурнага інстытута. Мы з Вольгай сустрэліся ў снежні 1979 года. Вольга тады вучылася ў Мінску. Жыла ў Москве, але вучылася ў Мінску на завочным аддзяленні, і ёй трэба было здаць іспыт па беларускай мове. А хто ў Москве можа маскоўскай дзяўчынцы дапамагчы здаць іспыт па беларускай мове? Ну, вядома ж, студэнт-беларус. Такім быў я. Нас пазнаёмілі, мы сустрэліся. Літаральна праз некалькі дзён, я памятаю, мы паехалі з Москвы в Звеніград паглядзець на старажытна-рускую архітэктуру. Была зіма, са станцыі мы ішлі некалькі кіламетраў у гэта слаўнае мястэчка, і па дарозе ў Звеніград я Вользе расказаў раздзел за раздзелам, старонку за старонкай раман Эміля Заля «Зямля». А, Леонид Васильевич, а гэта не прадгісторыя таго, як вы потым прапанавалі руку і сэрца, і рабілі вы гэта вельмі хутка. Я не думаў, што гэта будзе менавіта перад гісторыяй. Я проста ёй расказваў па-беларуску раман французская класіка. Калі мы вярталіся назад, я расказаў ад станцыі да Звеніграда. Калі мы вярталіся назад са Звеніграда на станцыю, я паспеў расказаць яшчэ адзін раман Заля, літаральна на памяць, старонку за старонкай, раздзел за раздзелам. Гэтым разам я расказаў раман Заля «Творчасць». Вольга надоўга замоўкла. Калі мы вярнуліся ў Маскву, Вольга раптам сказала: «Дранько Майсюк, табе патрэбна такая цярплівая жонка, як я». Гэта быў адказ, так, згодная. Гэта быў адказ, от сапраўды. Але ж вы ў Маскве не засталіся? Вы вярнуліся сюды ў Мінск? Мы ў Маскве не засталіся, таму што я вельмі хацеў вярнуцца ў Беларусь. Я хацеў жыць у Мінску. Вольга маё жаданне падтрымала. І для нашых сяброў гэта было дзіва. Гэта мы нават чыталі ў іхніх вачах страх. Як так? У 1982 годзе яшчэ быў жывы Леонид Ильич Брежнев. Тады за маскоўскую прапіску людзі аддавалі ўсё, ці амаль усё.
той, хто меў маскоўскую прапіску, той меў шчасце і поспех. А я лёгка развітваюся з маскоўскай прапіскай, і моя жонка масквічка лёгка пакідае Москву, і мы едзем сюды, у Мінск. Это было незразумела для іх, для нашых сяброў, але для нас гэта было зразумела. Мы ведалі, што хацелі. Мы хацелі жыць тут, мы хацелі стварыць беларускую сям'ю. А я хочу зараз прапанаваць, у нас ёсць архіўны запіс, вось пра ўсё гэта расказвала Вольга, яе версія. Хлопец, якого я убачила, это быў такі зацяты, сур'ёзны, але вельмі зацяты, скрытны такі. Трэба было расшевеліць. Ну і так і адзяваў, апранаўся неяк, так, ну не па-маскоўску, я прывыкла, бо мне былі знаёмыя зусім іншыя. І ён так ад іх адрозніваўся, што я першую палову нашага знаёмства все так думала толькі над адным, што ён за чалавек ввогуле, бо ён мяне здзіўляў увесь час сваімі паводзінамі, сваімі думкамі. Ён абсалютна адрозніваўся ад маіх знаёмых. І вот мне было цікава. Вот эта цікавасць, яна нарадзіла, я думаю, ўсё астатняе. Зоркі былі за нас, і кветкі былі за нас, і Беларусь была за нас. Яна нас прыняла. Я стаў працаваць у выдавецтве «Мастацкая літаратура». Вольга, як яе, вось, скажем так, працоўны шлях? Спачатку яна была дома, яна выхоўвала дома, глядзела Васіля. Ён нарадзіўся пасля? Ён нарадзіўся ў Давыдгарадку у 29 чэрвеня 81 года. Пасля мы з Давыдгарадка паехалі ў Маскву. І у лютым 83 года я тут наняў кватэру, і Вольга з маленькім Васілём з Масквы, яны прыехалі ў Мінск. Мы жылі спачатку на кватэры, пасля ў нас з'явілася свая кватэра, і паступова Вольга станавілася мінчанкай. За 2 месяцы яна вывучыла беларускую мову. Яна вельмі добра ведае беларускую літаратуру, і паэзію, і прозу. І в гэтым сэнсе мне з ёй было утульна, таму што ёй быў уласцівы талент літаратурнага крытыка. Вечары у нас былі вольныя, мы хадзілі ў тэатр, на канцэрты, мы маглі размаўляць. Не было так, што няма калі. Всё было калі. Вот менавіта таму, што я сидзела дома, што я всё паспявала зрабіць, пакуль ён на працы. І таму, што мне было цікава, і цікава і зараз. Мы з ім сябры, вось што яшчэ. Вы разумееце, мы не толькі муж і жонка. Ну, от як это так? Мы яшчэ і сябры, бо мы ж самі тут жылі ў Мінску і пачыналі жыццё. У нас сваякі ўсе бліжэйшыя далёка ад нас. Мы самі лепілі сваё тут гняздо. І зноў хачу вось узгадаць Маскву, і ў Маскве вы сустракаецеся з асобай, якая становіцца знакавай для вас асабіста і для вашай творчасці, і звязвае, знітоўвае вас з Караткевічам. Раскажыце, калі ласка. Ну, так сталася, што ў Маскве мяне студэнта літаратурнага інстытута Лідія Алексеевна Абухова пазнаёміла з Валентинай Міканоравнай Шчадрыной. І дзякуючы Валентине Міканоравне я пазнаёміўся з Караткевічам. А Валентина Міканоравна, яна працавала ў Саюзе пісьменнікаў СССР, узначальвала Савет па беларускай літаратуры, яна клапацілася пра нашых беларускіх пісьменнікаў, клапацілася пра тое, каб іхнія творы выходзілі ў маскоўскіх выдавецтвах, у маскоўскіх часопісах. А ў творчым сэнсе яна шмат і дастаткова плённа перакладала раманы і аповесці Караткевіча. Яны, дарэчы, сябравалі, часта сустракаліся і ў Маскве, і ў Мінску. І вось, дзякуючы Валентине Міканоравне, я ўпершыню трапіў у сям'ю Владимира Семёновича Караткевіча. Это быў неверагодна цікавы субяседнік. Ён мог цэлую гадзіну вам чытаць лекцыю, вось так сходу, з налёту, цікава імправізуючы, скажам, пра рускі жывапіс 19 стагоддзя. Альбо мог доўга і цікава расказваць пра італьянскае пасляваеннае кіно. Ён ведаў гэта. Я сустракаўся з ім сам-насам, магчыма, раз 20, і кожны раз я слухаў. Ён гаварыў, ён частаваў мяне кавай, ён шмат курыў.
шмат цікава гаварыў. Вот это слово цікава, цікава я шмат разоў паўтараю, па-іншаму тут і не скажаш. Ці атрымалася у вас, Владимиру Семёновичу, пачытаць свае вершы, свае творы, паказаць яму? Я доўга не насмельваўся гэта зрабіць. І аднойчы я яму прачытаў адзін верш, свой адзін верш. Можам узгадаць яго сёння? Можам. Я её, дарэчы, ніколі, пасля Караткевіча, ніколі не чытаў. Так што это своеасаблівае для мяне выпрабаванне. Зоры дзікія рвуцца ад Вільні, да жаданага чорнага мора, едзе сын па вялікай краіне, у душы і навокал прастора, гарадок ажыве на хвіліну, маці з'явіцца ў хустцы літоўскай, абляці, сыне, гэту краіну, гарады ўсе і вёску за вёскай абляцеў. І жаданае мора засталося за днямі вякамі. Дзякуй Богу, што Вільня ўжо скора, зоры стомлена б'юць капытамі, але ж крыўда нясе дамавіну, і раптоўныя чуюцца словы: захавай, сыне, тую краіну, дзе трымаліся родныя мовы. Я прачытаў, Владимир Караткевич паслухаў і сказаў: добра. І ўсё? І ўсё. Ён сказаў добра. У вашым сямейным архіве ёсць унікальная кніга з аўтографам Владимира Семёновича. Марина, я магу прачытаць, і мне вельмі прыемна прачытаць гэтыя цудоўныя словы Владимира Караткевича, але лепей будзе, калі вы гэта прачытаеце, калі ласка. Дзякуй, я ўсхваляваная. Таленавітаму паэту, а самае галоўнае, добраму хлопцу Леаніду Дранько-Масюку на добры ўспамін. Владимир Караткевич. І постскрыптум. Леанід, вяртайся да зямлі. 7.06.84. З вашых вуснаў пачуць гэтыя словы вельмі прыемна. Кожнаму трэба вяртацца да зямлі. Мне часам раней здавалася, што нейкія свае новыя, самыя нечаканыя вершы, самыя нечаканыя песні, самыя дзівосныя вобразы я знайду ў Маскве. Я паехаў у Маскву, я там знайшоў сваю сям'ю, я знайшоў Вольгу. Пасля здавалася, што вось гэтае дзівосна нечаканае я знайду ў Парыжы, я паехаў у Парыж. Ну, знайшоў я нешта ў Парыжы, скажам так, але все-таки тут родная беларуская, у Давыдгарадку, на беразе Гарыні, у нашай беларускай прасторы нас чакае самае дарагое, самае залатое і самае творчае. І вось гэты заклік, гэта просьба вяртацца да зямлі, это вечная просьба, таму што мы ўсе павінны вярнуцца, можа нават да свайго дзяцінства. Да сваіх вытокаў. Да сваіх вытокаў, так. Леонид Васильевич, я зараз прапаную ад вашага сямейнага архіву ізноў звярнуцца да архіву Белтэлерадыёкампаніі. Калі я скончыў Маскоўскі літаратурны інстытут, я прыехаў у Менск, пачаў працаваць у выдавецтве «Мастацкая літаратура», але мяне не было прапіскі. Владимир Семёнович Караткевич прапанаваў мне прапісацца ў яго дома. Я вырашыў падзякаваць Владимиру Семёновичу, я купіў адпаведны падарунак, з'явіўся да яго і ўбачыў, што ён стаіць пасярод кватэры з пісталетам у руках, з дуэльным пісталетам, недзе пачатку 19 стагоддзя. Владимир Семёнович адказаў на маё здзіўленне. З гэта пісталета Ігнат Дамейка адстрэльваўся ад царскіх войскаў. Ці хочаш ты пастраляць, Лёнечка, з гэта пісталета? Я сказаў: вядома, я хочу пастраляць з гэта пісталета. Мы выйшлі на вуліцу, прайшлі паўз будынак ЦК камуністычнай партыі Беларусі, спусціліся да Свіслачы. І толькі я злажыўся, і толькі я падрыхтаваўся, каб стрэліць з гэтай слаўнай зброі, як нечакана пачуўся голас: «Владимир Семёныч, добрый день!» Владимир Семёныч забраў пісталет Ігната Дамейкі з маёй рукі
і пры гэтым сказаў: «Лёнечка, пастраляем іншым разам, бо ў прысутнасці сакратара камуністычнай партыі страляць з пісталета Ігната Дамейкі неяк незручна». Леонид Васильевич, узгадывалі сёння і неаднойчы вы сына. Зараз хачу, каб пагаварылі мы пра сям'ю і расказалі вы пра сына і тое, як гадавалі яго, кім ён стаў. Васіль Леонидович Дранько-Майсюк. Мы сябры з даўнія пары. Вот гэта радкі якраз пра Васіля. Вот сапраўды мы, колькі б Васілю не было, ці ён у першым класе, ці ён у 10 класе, ці ён сёння уже як драматург, вот, мы з ім, не гледзячы на тое, што ў мяне свой характар, Так. а ў яго свой характар, і паміж нашымі характарамі часам сыплюцца агні, не агонь, а агні, все адно мы разумеем адзін аднаго, і мы сябруем. Это такое своеасаблівае сяброўства. Ён мне дапамагаў сваёй прысутнасцю яшчэ от самага дзяцінства. Я памятаю, мы адпачывалі на Чорным моры, ў Коктебелі, мы сели на катамаран, мы паплылі по этому мору, і раптам ён кажа: «Тата, прачытай мне свой верш». Упершыню папрасіў там, на моры, каб я яму прачытаў свой верш. Я так узрадаваўся, такая увага сына, і я стаў чытаць. «Захочацца сказаць пра хараство, а слоў няма, а калі ёсць не тыя, а то зусім яны абы-якія, не словы смецце, не святло атло». Ну і гэтак далей гэты верш. Ён уважліва паслухаў гэты верш, я на яго гляжу, а яму тады было 9 гадоў, і я чакаю, ну, каб ён мяне пахваліў. Якая была, так? Ну, я чакаю, каб сын пахваліў бацьку. Каб ён сказаў: «Тата, які цудоўны верш». А ён на мяне паглядзеў і сказаў: «Тата, а пра якіх это ты аслоў напісаў?» Я кажу: «Як пра аслоў? Я пра хараство напісаў». «Не, тата, ты напісаў пра аслоў. Ну, прачытай яшчэ раз, толькі больш марудна». Я пачаў чытаць: «Захочацца сказаць пра хараство, аслоў няма». Дзіцячае вуха выхапіла. Вот, это непридуманный жарт, и таких дзівосных творчых момантаў у нашым жыцці было дастаткова. Ён уважлівы да маёй творчасці, я уважлівы да яго творчасці. Я нават і не думаў, і Вольга не думала, кім ён будзе, што ён будзе. Я просто нешта хацеў, калі ён рос. Што я хацеў? Я не ведаў. А што хацелася? Вось сапраўды, як бацьку. От, Марина, вы пытаецеся, што мне хацелася як бацьку? Мне як бацьку хацелася, от тут я ведаю, што мне хацелася, каб ён не піў, не курыў, і як у народзе кажуць, каб ён не валачыўся. Каб ён не валачыўся. От гэта я ведаў. Ну, Вольга, праўда, хацела, каб ён заняўся нейкай практычнай работай. І па сённяшні дзень яна кажа: «От шкада, што наш Вася не ўмее устаўляць шклопакеты». Вось, ну так сталася, што Васіль не аконны майстар, а Васіль драматург. Ён напісаў некалькі п'ес. І вось адна з тых п'ес «Пясняр», яна ў афішы рускага тэатра. Это п'еса Васілёва прысвечаная Уладзіміру Георгіевичу Мулявіну. Я не ведаю, ці ёсць у мяне рэжысёрскі талент. У меня есть просто вельмі вялікае жаданне выказацца менавіта такімі вось пластычнымі формамі пры дапамозе актору. А ёсць просто вялікая нагода. Таму што я шмат, асабліва апошнія гады, так, сапраўды шчыра улёг у нашу літаратуру. Пабачыў там найвялікшы пласт, просто непад'ёмны і вельмі цікавы, які менавіта будзе вельмі цікава глядзецца на сцэне. Мне захацелася і хочацца вот менавіта ставіць гэта. Раскажыце, калі ласка, з кім з кампазітараў беларускіх вы супрацоўнічаеце, як песні нараджаліся? Ну, гэта ж нейкі асобны свет. Песні нараджаюцца самой беларускай мовы. Вот, скажем, в 18-м годзе Янка Купала стварыў свой шэдэўр «Спадчына». І в гэтым шэдэўры жыла мелодыя, якую праз 50 гадоў адчуў і нам падараваў Ігор Лучанок. Тое ж самае в этих залатых радках «Мой родны кут, як ты мне мілы», «Забыць сябе не маю сілы», Якуба Коласа таксама жыла мелодыя доўгія гады, і трэба, каб з'явіўся Лучанок і убачыў у гэтых цудоўных радках Коласа мелодыю, і Лучанок падараваў нам эту мелодыю. Так што, дзякуючы таму, што наша мова спеўная,
і нараджаюцца песні. Я рады, што я ў жыцці сустрэўся і з Ігорем Михайловичем Лучанком, і з Эдуардом Зарыцкім, і з такімі нашымі выдатнымі артыстамі, вот, скажем, Анатолий Иванович Ермоленко, якого мы згадывали, Александр Тиханович, Едвига Поплавская, Леонид Захлевны, цудоўны кампазітар. Мы пражылі разам дастаткова доўгае, дастаткова цікавае творчае жыццё. Разам з Александром Тихановичем і Едвігай Поплавскай мне ўдалося стварыць рухавую, бадзёрую, вясёлую, запамінальную, дастаткова паэтычную цыганку. І гэта была менавіта песня, напісаная для самога сябе. І мне вельмі радасна, што ў нашым фестывалі «Песню бярыце з сабою» гэтая песня праходзіць пад маркаю намінацыі «Любімая песня». Разоў паўтарыўся аж 5, што буду заўсёды з грашыма, што буду заўсёды спяваць. Цыганка раз, цыганка два, цыганка 3 і 4 і 5. Наваражыла, што буду спяваць. Кожны чалавек сваё жыццё пражываў недзе паблізу цыганскай варажбы, я думаю. Вот я вспоминаю дзяцінства. Вот, аднойчы зайшла до нас у двор цыганка, і за кошык бульбы яна не то што наваражыла, а яна просто маці сказала, я тады зусім маленькім хлопчыкам быў, яна сказала: Люба, вот вы жывяце калі вады, ты так рабі, каб твой хлопчык сам не выходзіў на бераг ракі. Вот яна папярэдзіла. Это такое было папярэджанне, такая варажба была. А я слухаў, я стаяў побач, я стаяў за ганкам, я слухаў гэтую, так сказать, эти словы. І все, маці этому так поверила, што доўгі час яна мяне аднаго на раку не выпускала. Вот ілюстрацыя адносна таго, што все мы жывем побач з цыганскай варажбой. Цыганка раз, цыганка два, цыганка 3 і 4 і 5. Наваражыла, што буду спяваць. Наваражыла, што буду спяваць. Што буду спяваць. Леонид Васильевич, хочу прыгадаць сяброўства з вельмі цікавай асобай. Вы прымалі ўдзел у бенефісе Элеаноры Язерскай. Чым такім адметны быў ваш удзел вось у гэтым бенефісе? Я быў запрошаны на гэты бенефіс і за кулісамі. Элеанора, а там шмат людзей было, яна мяне ўбачыла. Яна мне сказала: Лёнечка, ты можаш сходу придумаць пра мяне верш? А я кажу: магу. А яна кажа: давай. І я прачытаў: «Мадмуазель, мадам, спадарыні Язерскай, я все ў жыцці аддам з паклонам кавалерскім». И она мне сказала: Ленечка, ты зараз же выйдешь на сцену. Вот, и я вышел на сцену. Приветствуйте моего друга, белорусский поэт Леонид Транько-Майсюк. Голас Элеаноры – гэта пялёсткі хрызантэмаў, якія дакранаюцца да арфічных струн. Я зачараваны такім гучаннем. Я зачараваны прысутнасцю Элеаноры на сцэне, на тэлеэкране і наогул у жыцці. Элеанора Язерская – загадка для ўсіх паэтаў. І каб крыху наблізіцца да таго, каб разгадаць гэтую загадку, я паспрабую прачытаць такі верш. Элеанора, прамаўляю, і ўсіх жанчын я забываю, упэўнены, не я адзін, а ўсе з вядомых мне мужчын, героі міфаў, каралі і ўсе класічныя паэты сваіх жанчын забыць змаглі б, калі б прамовілі вось гэтак: Элеанора,
зорка зорок. Король забыл бы Анжелику, Орфей забыл бы Эвридику, наш Богданович Веронику, Дранько ж Майсюк усіх без ліку. Элеонора промаўляе, і усіх ён забывае. А гэтыя два букетики, один ад Дранько, другі ад Майсюка. Якія слаўныя ваши фонды, я памятаў, як я віншаваў Элеонору, што два букеты, один букет ад Дранько, другі ад Майсюка, але чамусьці вось гэты верш, это мой жартоўны верш, вот я его забыў. І вот вы мне дапамаглі яго вспомніць, дзякуй вам вялікі, і няхай жывуць фонды беларускага тэлебачання і заўсёды квітнеюць. І папаўняюцца. І папаўняюцца. Фонды беларускага тэлебачання ствараюць добры настрой беларускім паэтам. Дзякуй. Я хочу згадаць яшчэ адну песню, якая стала сапраўды і, ну, як зараз цяпер кажуць, хітом. Яна стала беларускай песняй, якая проста пайшла ў народ, і, падаецца, там і засталася. Полька беларуская. Там, где сосны, там и лес, где порог, там ганок, где Олеся, там Олесь, где Василь, там Ганна. И не треба нас вучить, а бывать у лапти, пить умеем и робить, полечку скакать. Полька, полечка, тросуха, а не чужая нашая, а ты муха-поскакуха, лепшая нямашака. Для тебя штаны малые и спадница узкая, помеж Польшей и Россией полька белорусская, и Литвой и Украиной полька белорусская. Верш гэты з'явіўся 1 студзеня 1993 года. Я пра гэта неаднойчы успамінаў. Якраз тады я захацеў павіншаваць з Новым годам сваю маму і захацеў памішаць менавіта такім вершам, таму што полька беларуская – гэта быў яе любімы танец. І гэты верш я прыдумаў літаральна за 10 хвілін. Калі сам прачытаў гэты верш, я зразумеў, што та песня. Тут жа пазваніў Ігару Лучанку. У гэты ж дзень мы сустрэліся, і ў гэты ж дзень Ігар Михайлович, прайграўшы ўсе вядомыя яму полькі, прыдумаў сваю мелодыю, сваю польку. І ён спытаўся, хто нашу песню можа выканаць. Я кажу, песняры вядомы. Мы звярнуліся да песняроў. І вось са студзеня 93 года па кастрычнік 93 года 9, можа нават 10 месяцаў песня знаходзілася ў Владзіміра Юрыевича Мулявіна. І пры сустрэчах Мулявін мне казаў: Лёня, ты разумееш, я пачынаю працаваць над полькай, а замест полькі у мяне выходзіць лявоніха. Ну, перад гэтым Владзімір Юрыевич напісаў свой знакаміты цыкл на вершу Максіма Богдановича, і там ёсць лявоніха, знакамітая песня. Магчыма, ён знаходзіўся пад уплывам вось гэта музычным малюнка. А ў кастрычніку 93 года пазваніў Анатолій Іванович Ермоленко. Ён збіраўся са сваімі слаўнымі сябрамі на гастролі ў Злучаныя Штаты Амерыкі. І ён кажа, можа, у цябе ёсць песня, якая б спадабалася тым нашым беларусам, якія жывуць далёка-далёка за межамі, за акіянам. Я кажу, ёсць. Як называецца? Я кажу, полька беларуская. У Анатолія Івановича адразу загарэліся вочы. Ён ужо па адной назве зразумеў, што яму трэба. Я кажу, песня, правда, ляжыць у Мулявіна. А ты мог бы нейкім чынам эту песню? Я кажу, магу. Дар'я Анатолій Іванович, вот другі экземпляр, бо раз песняры за 10 месяцаў эту песню не запісалі, значит, не запішуць ніколі. І Анатолій Ермоленко паехаў са сваімі артыстамі ў Злучаныя Штаты, там прайшлі канцэрты, і калі ён праз месяц вярнуўся, мы сустрэліся,
ён расказаў, што прэм'ера песні адбылася менавіта в Амерыцы. І ён кажа, пасля аднаго канцэрта падышоў адзін беларус, грамадзянін Злучаных Штатаў Амерыкі, які доўгія гады ўжо жыве там. Яму песня так спадабалася, што ён выняў з кішэні $50 і перадаў Анатолію Ярмоленку і сказаў: «Анатолий Иванович, спадар Анатоль, перадайце гэтыя грошы паэту Дранько Майсюку за яго верш «Полька беларуская». Это быў мой першы ганарар. Першы ганарар у цвёрдай валюце. І мне вельмі прыемна згадаць і такі момант. Эта песня прынесла вялікую радасць майму бацьку. Калі ён першы раз пачуў па радыё, па нашым беларускім радыё, ён мне пазваніў, і ён кажа: «Лёнечка, якая песня, это такое дзіва, это мне спадабалася, маці спадабалася, суседам спадабалася, і ўсім на базары». Я, кажа, выйшаў на базар, і там усім на базары ў Давыдгарадку гаварылі толькі, у 94-м годзе ўжо, гаварылі толькі пра тую песню «Полька беларуская». Я быў шчаслівы, таму што эта высокая ацэнка, пачуць такія словы з вуснаў сваёй бацькі, і галоўнае, што спадабалася ўсім на базары. Гэта прызнанне. Гэта, ведаеце, на базары там своеасаблівыя музычныя крытыкі. Вы аўтар 15 кніг. Так. Вы пэўны час працавалі ў мастацкай літаратуры. У выдавецтве мастацкай літаратуры. Працаваў рэдактарам, загадчыкам рэдакцыі паэзіі, загадчыкам рэдакцыі арыгінальнай літаратуры. Это калі аб'ядналі рэдакцыю паэзіі і прозу. Нават мне прапановалі стаць галоўным рэдактарам выдавецтва. Але я сказаў дзякую і не прыняў пасаду галоўнага рэдактара і пайшоў, як прынята казаць, на вольны хлеб. Што змянілася ў жыцці? Акрамя таго, што шмат часу, іншае асяроддзе. Я зразумеў, што вольны час – гэта таксама валюта. Гэта таксама здабытак, калі ты належыш толькі сабе. У разумных межах, конечно. У мяне з'явілася мажлівасць заняцца больш паглыбленай літаратурнай работай. Я стаў працаваць у архівах. Я люблю нашу эстраду, я люблю песенную паэзію, я люблю нашых артыстаў, але гэтае эстраднае жыццё, яно забірае шмат часу і яно не дае магчымасці сканцэнтравацца, недзе засяродзіцца на нейкай адной паглыбленай тэме. Мне з нейкага часу захацелася папрацаваць у архівах, даведацца пра тое, пра што я толькі здагадваўся, а я не ведаў. І ў выніку гэтых сваіх студый я напісаў архіўную аповесць «Нечаканы як лінія небасхілу». Гэта аповесць прысвечана маладому Максіму Танку. Аповесць напісана паводле дакументаў, паліцэйскіх дасье, якія на нашага паэта, на наша беларуская паэта заводзіла дэфензіва ў заходняй Беларусі, там у Вільні. Мы біяграфію са школы памятаем народнага паэта Максіма Танка. Он некалькі разоў сядзеў у польскіх турмах, у тых жа Лукішках. Веды са школьнага падручніка – это адно, архіўныя веды – гэта зусім другое. І я ўбачыў з архіўных матэрыялаў, з таго, што польскія паліцэйскія чыноўнікі пісалі пра нашага паэта, я ўбачыў, што это не просто малады, а это прыгожы, смелы, блакітнавокі юнак, такі герой з Галівуда, які жыў і паводле законаў паэзіі, і паводле законаў рызыкоўнага беларускага жыцця, і тады ж ствараў сваю вялікую паэзію. Это мяне захапіла. Я напісаў эту архіўную аповесць «Нечаканы як лінія небасхілу». Леонид Васильевич, вось што цікавага яшчэ ў вашым жыцці, тое, што вы прыдумваеце новыя беларускія слова. У 20-е гады нашы папулярны паэт Владзімір Дубоўка, Пятро Глебка, яны развівалі беларускую літаратурную мову. Яны разумелі, што мова павінна развівацца за кошт новай лексікі. З'яўляецца паняцце, і каб гэта паняцце для беларускай душы не гучала па-французску, па-нямецку, па-англійску, трэба прыдумаць сваё слово. Скажам, у тыя 20-е гады Владзімір Дубоўка прыдумаў слово «адлюстраваць». Вельмі прыгожае. Мы карыстаемся этим словом. Напрыклад, пісьменнік у сваім рамане адлюстраваў характары сваіх герояў і так далей. Нам здавалася, што это слово заўсёды існавала. Яно не існавала, яго прыдумаў Владзімір
дубоўка. І вось у нашу эпоху звыштэхнічную, звышкамунікатыўную мне захацелася хоць што-нибудь у гэтым англо-американскім лексічным лесе, хоць што-нибудь придумаць по-беларуску. І таму замест мабіла, мабільны тэлефон, я ўвёў слово «далькажык», далёка казаць, далькажык, а замест камп'ютар увёў у літаратурную мову слово «асветар». Будем чакаць, што это слово прыжывецца. А не прыжывецца, тады яно будзе жыць у маіх творах. Таксама вельмі добра. Леонид Васильевич, я хочу падзякаваць вам за вашу творчасць, спакой, тую гармонію, якую вы прынеслі разам з сабой у студыю, за цікавыя і гумарыстычныя, шчырыя расказы пра сябе, пра сваю творчасць, пра сям'ю. Творчага вам плёну. Дзякую. Новых цікавых падарожжаў у гісторыю Беларусі. Дзякую. Абавязкова, каб выходзілі новыя кнігі і, магчыма, каб мы ізноў сустрэліся. І, магчыма, у гэтай студыі. Дзякуй, спадарня Марына, вы мне пакінулі цудоўную надзею. Так хочацца сустрэцца зноў. І добра, што час кожнай сустрэчы абмежаваны, таму што з этой абмежаванасці вырастае надзея на новую сустрэчу. Мы абавязкова сустрэнемся, і мне было вельмі прыемна убачыць сябе іншага, сябе таго, пра якога я забыўся. Я забыўся, і я на сябе глядзеў, як проста, это я, але это нейкі іншы я. І глядзець на сябе такога, гэта свята. Дзякую вам за падоранае свята. Сябры, спадзяёмся, што вам было цікава разам з намі. Зусім хутка на тэлеканале «Беларусь-3» вас чакае новая сустрэча з майстрамі і кумірамі не аднаго пакалення тэлегледачоў. Дарэчы, калі вас зацікавілі нашы фонды, вы можаце звярнуцца ў Белтэлерадыёкампанію, каб набыць іх для ўласнага архіву. Да хуткай сустрэчы на тэлеканале «Беларусь-3».